Адам Міцкевіч, беларус ці паляк? А Тадэуш Касцюшка і Ігнат Дамейка. Хто ж правы ў гэтых вечных сварках пра асобу ў беларуска-польскай гісторыі? З вамі зноў Максім і Кірыл, і мы абмяркоўваем гістарычныя асобы, важныя і для Беларусі, і для Польшчы. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Сыркі панцэрак смачнее, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Кірыл, зараз часы неспакойныя, калі паглядзець па нашаму падкасту. Нават вельмі. Нейкія, хтосьці кажа дрэнна пра мігрантаў, у нашых апытаннях кажуць добра пра мігрантаў. І падаецца, што часам мы шукаем чагосьці, што нас хутчэй дзеліць. А вось давай паспрабуем знайсці нешта, што нас аб'ядноўвае. Магчыма, нават у пытанні, якое быццам бы нас падзяляе. Насамрэч, што я вельмі добра сказаў пра неспакойныя часы. Так, у часы мы жывем цікавыя, і на першы погляд можа падавацца, што беларускія і польскія народы аб'ядноўвае толькі супольная мяжа. А ўсе астатнія пытанні нас толькі раздзяляюць. Але я з гэтым глыбока не згодны. Насамрэч, нам усім, і беларусам, і палякам варта памятаць пра тое, што ў нас вялікае супольнае мінулае. Мы стагоддзямі жылі побач, былі у адной дзяржаве, пры ўкраснай Рэчы Паспалітай абодвух народаў. Нас аб'ядноўвае не толькі гісторыя, але і вялікі пласт супольнай культуры, спадчыны культурнай Рэчы Паспалітай. Таксама, на мой погляд, у нашых народаў вельмі падобныя каштоўнасці, пра што таксама варта памятаць. І ўвогуле, у гісторыі Беларусі і Польшчы ёсць вельмі шмат людзей, чый лёс вельмі добра гэта паказвае, бо ён пранізвае гісторыю нашых абодвух народаў. І пра гэта таксама варта памятаць і, перадусім, нагадваць. Слухай, я вось цізернуў, што шмат ёсць спрэчак. Вось пра Адама Міцкевіча, напрыклад, адна з нашых гераінь у рубрыкі Тані Дзямчук, Тані прывітання, Маша распавядала, што яны з мужам палякам спрачаюцца. Адам Міцкевіч, беларус ці паляк. І як гэтая тэма можа нас увогуле аб'яднаць, калі адны кажуць, што ён паляк, а другі беларус? Ведаеш, галоўная абмяркоўваць такія рэчы перадусім з павагай адно да аднаго. Бо, шчыра, я цягам 20 гадоў жыцця ў Польшчы, канешне, шмат разоў чытаў розную публіцыстыку ці там больш канкрэтныя і паважныя навуковыя матэрыялы пра тых людзей, пра якіх мы сёння будзем размаўляць. І пры гэтым, калі адчыняеш беларускую версію, то напісана там беларускі дзеяч, беларуская дзеячка. Адчыняеш польскую версію, і там польскі дзеяч. Так, вось, і дзе гэтая праўда? На маю думку, ўсё ж такі трэба разумець, што нашыя народы настолькі пераплеценыя паміж сабой, а асабліва, калі гаворка ідзе пра людзей, якія паходзяць вось з гэтага рэгіёну памежжа этнасаў, так? То бок гэта вось ад Падляшша па Менск, напрыклад, вось прыкладна так. Дарэчы, вось тут так крыху згадаю твою размову з маршалам Сейму, былым ужо маршалам Сейму Шымонам Галоўняй, які вось таксама гэта падкрэсліў, так, што вось гэты рэгіён, гэта той рэгіён, дзе не людзі перасякалі межы, а межы перасякалі людзей у той ці іншы бок. Пры гэтым этнасы настолькі перамяшаліся, што вось нават я на сваім уласным прыкладзе магу сказаць, так, што я, сапраўды лічу сябе наштадкам Рэчы Паспалітай. Так, бо ў мяне беларуска, польска, літоўскія карані. Вось, і, дарэчы, я нават аднойчы памятаю, як людзі часам не могуць заснуць а 3 ўначы, вось, гімнастыкаваў у галаве, што б здарылася, калі б вось я зараз, і ось я Кірыл, які жыве тут 20 гадоў, не ведаю, прыдумаў лек ад раку, напрыклад, так? Што б пра мяне казалі праз 100 гадоў? Ці лічылі б мяне беларусам ці палякам, а можа літоўцам? Так, бо, скажем так, карані ў мяне ёсць розныя, грамадзянства ў мяне ёсць і адно, і другое. І гэта быў бы проста ідэальны прыклад, каб весці бясконцыя спрэчкі пра тое, да каго належыць гэтая асоба. Таксама і са шматлікімі нашымі продкамі. Так, я думаю, што
Многія беларусы, дарэчы, у апошнім часе была такая мода рабіць вось гэтыя ДНК-тэсты, так, там розных фірм. Я зрабіў. Ты зрабіў, я яшчэ не зрабіў, але думаю, што таксама зраблю, так дзеля цікавасці проста. І пасля людзі здзіўляліся, што ў іх там, ну, вельмі шмат балтскай крыві, напрыклад, што насамрэч не дзіўна абсалютна, так. Таксама, што у шматлікіх людзей трэба памятаць, што ёсць этнас, які проста знік з гэтага рэгіёну, габрэйскі этнас, напрыклад. То бок мы настолькі перамешаныя, што калі мы пачнем спрабаваць падлічыць, хто быў кім у сэнсе этнасу этнічным, то гэта, на мой погляд, дарога ў нікуды проста. Вось гэтае падлічэнне адсоткавай колькасці той ці іншай крыві ў жылах таго ці іншага чалавека, на мой погляд, асаблівага значэння не мае. Перадусім, варта проста памятаць і шанаваць вось нашу гэтую супольную гісторыю. Ведаю, што вы любіце хадзіць у музей гісторыі польскіх яўрэяў Полен, таму новае запрашэнне. 14 снежня музей запрашае разам адсвяткаваць Хануку. Усё будзе адбывацца на беларускай мове. Што вас чакае? Знаёмства з традыцыямі Ханукі, святочныя майстар-класы, знаёмства з алфавітам іўрыта. Вы нават даведаеце, як пісаць на ім сваё імя. А таксама дрейдл, традыцыйная ханукальная гульня. Больш падрабязнасці і рэгістрацыя ў апісанні пад гэтым відэа. Удзел бясплатны. Хутчэй рэгіструйцеся. Мае думкі тут. Вось пра тое, што ты казаў, што ў беларускіх падручніках пішуць так, у польскіх іначай. Я увогуле ніколі не думаў, што Ігнат Дамейка не беларус. У маім жыцці вось Ігнат Дамейка в Чілі, там нарабіў шороху, выбітная асоба, все класна, дапамагаў краіне. Ну, потым, калі я пабачыў нашым сцэнарый, што палякі на яго таксама прэтэндуюць, я быў вельмі здзіўлены. Пры гэтым, я памятаю, быў нейкі папулярны тык-ток за Тадэушам Касцюшкам, дзе хтосьці называў яго палякам, а ў каментары прыйшлі беларусы і сказалі, што ён беларус на самай справе. Ну і пачаўся халівар. Але самае смешнае было, калі мы з табой рыхтаваліся да вось гэтага выпуска, і ты сказаў, што чытаеш пра Эмілію Плятар, што яна там дзесьці піша, што толькі беларуска, дзесьці толькі полька. І я лістаў твітар і бачыў твіт, дзе літоўцы пішуць, што Эмілія Плятар на самай справе літоўка, і на яе не маюць правоў палякі. Пра беларусу там не ўзгадвалі, але потым у каментарах узгадалі. І да чаго я ўсё гэта вяду? Мне падаецца, што ўвогуле нам не трэба пра гэта спрачацца, а проста дамовіцца на тое, што гэта ўсё нашыя багатыры, багатыркі, што яны класныя, і што мы можам волаты і волаткі, што мы можам усе імі ганарыцца проста вось разам. Я, Максім беларус і, не ведаю, Януш з Польшчы і, не ведаю, і хопіць. Вось застанемся пры двух народах. Так. Зараз у каментары прыйдуць прадстаўнікі трэцяга народу і дакажуць нам, што мы не маем рацыі. Карацей, зараз мы распавядзем пра выбітных асоб сумеснай польска-беларускай гісторыі. І першым будзе выбітны беларускі дзеяч, якога ўсе стопудова ведаюць, Кастусь Каліноўскі. Наша ўсё. Так, сябры, вы можете быць моцна здзіўленыя, але я таксама некалі быў моцна здзіўлены, бо мне заўсёды здавалася, што Кастусь Каліноўскі, ну гэта, 100%, ось, наш Кастусь, родненькі. Ось, але не, палякі таксама лічаць яго і часткай сваёй нацыянальнай спадчыны. Ну і ў прынцыпе, шчыра, я насамрэч не здзіўлены таксама, ось, бо, як мы ўсе ведаем, Кастусь Каліноўскі, магчыма, ніхто не ведае, але зараз даведаецца. Кастусь Каліноўскі быў кіраўніком студзеньскага паўстання 1863 года на тэрыторыі сучаснай Беларусі. Пры гэтым, насамрэч, і сярод саміх беларусаў ёсць розныя меркаванні, розныя навукоўцы кажуць розныя рэчы, калі пачаць капаць у этнасе гэтага чалавека. Вось, і там, як некалі казаў Міхаіл Гарбачоў, сабака парылась. Ось. То бок, там усё не так адназначна, скажем так. Але я сцвярджаць адназначна гэтага таксама не буду, бо для мяне Кастусь Каліноўскі назаўсёды будзе беларускім нацыянальным героем. Пры гэтым, у Польшчы, калі вы спытаеце 100 рандомных палякаў, хто такі Константы Каліноўскі, то 100 рандомных палякаў не будуць ведаць, хто гэта. Ось, будуць, магчыма, 99. Ось, але знойдзецца адзін доктар гістарычных навук, які зможа нешта там распавесці. Хацелася б адразу пазначыць, яшчэ на самым пачатку нашага меркавання гэтых людзей, што цягам гэтых 20 гадоў у Польшчы я сустракаў вельмі шмат
гэта як мінімум дзесяткі абсалютна рандомных людзей. Часам гэта былі проста кліенты ў маёй працы, якія, калі даведаваліся, што я беларус, то яны пачыналі распавядаць, што так настолькі супольныя гісторыі, так мы ж з вами некалі там 1612 год там далі жару, скажем так, і пажару. Так, я памятаю, што адзін вельмі сталага ўзросту дзядуля мне чытаў лекцыю ў працы, бо ён скарыстаўся тым, што нікога побач не было, а яму відавочна хацелася з кімсьці празмаўляць. Ён мне пачаў распавядаць, там пан жа ведае, што статуты Великага княства Літоўскага былі на вашай старай беларускай мове напісаныя. І я стаяў з такой сківіцай адвісшай, такой, ажно не верыцца. Так? То бок, агулам сярод палякаў, з майго досведу, канешне, у кагосьці ён можа быць крыху іншым. Але я ўсё ж такі сустракаў значна часцей менавіта разуменне гэтай супольнай спадчыны. Пры гэтым, канешне, калі ўжо гаворка пачынае ісці пра нейкія канкрэтныя гістарычныя асобы, то там ўжо можна нарвацца на нядрэнны халівар. Як з той Эміліяй Платэр, пра якую мы таксама сёння ўзгадаем, дзе, скажам так, пачаўся мардабой у каментарах. Але, дарэчы, ты ўзгадаў гэты твіт, я проста яшчэ памятаю, здаецца, там год, десь 2 таму прэзідэнт Літоўскай рэспублікі апублікаваў твіт пра Францыска Саскарынаса, назваўшы яго літоўскім першадрукаром. Ты жартуеш? Не жартую. Магчыма, тут мы яго дададзім, я пастараюся яго знайсці, і я памятаю, што гэта было проста як такая абраза нацыянальная. Сапраўды. Дарэчы, пра Каліноўскага, вяртаючыся, пра наша ўсё. Калі ў 19 годзе было перапахаванне Кастуся Каліноўскага ў Вільні, і гэтае мора беларусаў, якое захапіла Вільню на адзін вечар, захапіла, канешне, у двукосе. Дык пасля гэтага перапахавання у ТВП, на старонцы ТВП у друкаваным фармаце адбылася палеміка паміж публіцыстамі польскімі. Адзін публіцыст напісаў артыкул у такім ключы, што ў нас крадуць нашу спадчыну. Скралі Сіракоўскага, назваўшы яго Сіракаўскасам, і скралі Константага Каліновскага, назваўшы яго Кастусём Каліноўскім. Пару дзён пазней прыйшла іншая публіцыстка у ТВП і, скажем так, дала ляшча, што рукі геть, гэта наша супольная, што у Рэчы Паспалітай былі не толькі палякі, але былі таксама яшчэ і беларусы, татары, літоўцы, украінцы і іншыя. І ўсе заслугоўваюць на сваё адпаведнае месца. І проста, каб падсумаваць асобу Кастуся Каліноўскага, трэба проста разумець, што гэта перадусім, канешне, нацыянальны герой Беларусі. Гэта, безумоўна, вельмі важная постаць для гісторыі Польшчы таксама. І агулам проста для ўсіх народаў, якія некалі насялялі нашу супольную дзяржаву. Але пры гэтым, канешне ж, варта памятаць пра сваё і свайго таксама не аддаваць. Але мірна і з павагай. Вучыце польскую мову ў школе «Польскі на так». Ад 0 до C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Сыркі пансэрык смачнее, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Наступны герой. Тадэуш Касцюшка. Тадэуш Касцюшка гэта быў кіраўнік так званай інсурэкцыі Косцюшкоўскай, то бок першага паўстання вялікага ў 1794 годзе на тэрыторыі Рэчы Паспалітай супраць акупантаў, скажам так, і мэтай якога было вяртанне Рэчы Паспалітай у межы 1772 года. Вялікая постаць, пры гэтым, што цікава, нацыянальны герой не толькі народаў Рэчы Паспалітай, я гэта падкрэсліваю асабліва, то бок не толькі польскі, але і ў ЗША.
Вось што цікава І ў таксама. Францыі, мне падаецца. Ну, у Францыі ён просто таксама вялікая гістарычная постаць, але ў ЗША ён таксама як нацыянальны герой. Вось там шмат ягоных помнікаў паўсюль і таксама вельмі знакамітая фігура. То бок гэта чалавек, ён з'яўляецца нацыянальным героем адразу для некалькіх краін. І гэта вось таксама паказвае, што не толькі этнас вырашае, і не толькі гэта важна. Бо Тадэўш Касцюшка пакінуў вялікі, велізарнейшы след у гісторыі адразу некалькіх народаў. Пры гэтым, канешне, ідуць спрэчкі пра ягонае этнічнае паходжанне. Бо род Касцюшкаў – гэта стары род Великага княства Літоўскага. Пры гэтым род з русінаў колішніх, так? То бок ад нашых з вамі продкаў. Вось, і гэта, гістарычны факт. Адзінае, што проста род паланізаваны. Ось, як гэта адбывалася? Ось, усё ж такі... Як гэта адбываецца? Як... Ай-яй-яй, накидваеш на вентылятор. Так вось, калі вяртацца да паланізацыі, так, ўсё ж такі трэба разумець, што так, польская карона, яна ўсё ж такі дамінавала, так, у Рэчы Паспалітай, таму паланізацыя адбывалася, і гэты род ужо быў паланізаваны. Як я ўжо казаў, паходзіў ён са старай літвінскай, скажем так, шляхты і нарадзіўся ўжо на тэрыторыі сучаснай Беларусі. Ось, пры гэтым вучыўся ён, напрыклад, у Францыі, якраз такі. Ён стаў інжынерам вайсковым. Ось, і ў 1776 годзе, то бок яшчэ перад паўстаннем, то бок спачатку ён быў у ЗША. І займаўся фартыфікацыямі. Перадусім, ось, і калі гаворка пра фартыфікацыі, то перадусім кажуць пра Уэст-Пойнт і, калі добра памятаю, Саратога. Ось, то бок гэта такія адметныя пункты у вайне амерыканцаў за сваю незалежнасць. І Тадэўш Касцюшка ўнёс свой вялікі ўклад, за што вельмі шануецца, цэніцца і пра яго памятаюць у Амерыцы. І пасля ўжо было нашае паўстанне, якое, на вялікі жаль, было падаўленае. Тадэўш Касцюшка патрапіў у палон, быў вызвалены імператарам Паўлам I пад чэснае слова. Вось, пасля чаго Тадэўш Касцюшка сказаў, што чэснае слова не лічыцца. І, карацей... Наколькі я ведаю, там была гістарычна, прапаноўвалі быць генералам ці военачальнікам. Яму прапаноўвалі шмат чаго, насамрэч, так. У выніку ён усё ж такі зноўку апынуўся ў эміграцыі, а генеральскі тытул ён меў у ЗША, дарэчы, таксама. А падчас паўстання быў генералісімусам. У адрозненні, дарэчы, ад асобы Кастуся Каліноўскага, якога я лічу перадусім беларускім нацыянальным героем, Тадэўш Касцюшка – гэта наш супольны нацыянальны герой. Пра этнас ягоны я не бяруся нічога вызначаць, бо спрэчкі ідуць бясконца. Вось, колькі ёсць матэрыялаў у інтэрнэце, столькі ёсць меркаванняў. Увогуле, у Варшаве, у музеі гісторыі Польшчы была часовая выстава пра інсурэкцыю касцюшкоўскую. І, у яго там вельмі ж цікавае жыццё, там і рамантычная лінія была. Не, жыццё ў яго вельмі цікавае, проста наш сённяшні фармат не дазваляе зрабіць паўнавартасны выпуск пра адну асобу. Калі захочаце даведацца, вельмі раю проста нешта паглядзець, пачытаць пра яго, бо там шмат цікавага. Окей, наступная постаць. Эмілія Плятар. У цэнтры Варшавы, пры самым дворце цэнтральным, ёсць уліца яе імя. Яна, насамрэч, паходзіла таксама з вось гэтага этнаграфічнага памежжа трох народаў. То бок, хоць і нават не з Літвой, а з Латвіяй, так, бо Дынабург, то бок Даўгаўпілс. Ось, яна паходзіла з гэтага рэгіёну, Моя землячка. Я так, вось, дарэчы, так, яна твая зямлячка. Яна жила вельмі кароткае жыццё, на жаль, усяго толькі 26 гадоў, але яна сталася сапраўднай гераіняй лістападавага паўстання ў 1830-х гадах у Польшчы. Яна зарганізавала партызанскі атрад і змагалася за незалежнасць ад акупантаў, вось, і таксама за вяртаннем да межаў 1772 года. Яна сталася проста сімвалам барацьбы за незалежнасць і свабоду перадусім. І яна сталася такой рамантычнай фігурай, за што яе называюць беларускай Жаннай д'Арк. Я памятаю, што ў нейкім артыкуле даўным-даўно таму я вось чытаў пра яе выступ перад народам у нейкім невялікім мястэчку. Ось, здаецца, што гэта было на тэрыторыі сучаснай Беларусі. Ось, і што яе віталі вось як сапраўдную Жанну д'Арк, выкрикваючы «Віват Эмілія» і гэтак далей. Жыццё яе, на жаль, было кароткім. Яна памерла ў 1831 годзе. Ось, але назаўсёды засталася вось сімвалам гераічнасці
Ось. Важны факт, што яна была першай жанчынай на такой у такім рангу. Капітан, здаецца. Так, яна у атрымала, польскім войску. я атрымала ранг ці там звання капітана, і так была першай жанчынай. Дарэчы, Адам Міцкевіч прысвяціў ёй таксама верш «Смерць палкоўніка», здаецца, ён называўся. Прабачце, я магу вось тут памыляцца, гэта вось проста нечакана ўсплыло ў маёй галаве. Я чытаў яго там, не ведаю, прыкладна, страшна сказаць, 20 гадоў таму. Вось. Пра Адама Міцкевіча мы яшчэ пагаворым, таму Эмілія Плятар. Так, але Эмілія Плятар, гэта вось дакладна яшчэ адна вельмі яскравая і цікавая постаць вось у капілку людзей, якіх я сапраўды лічу нашымі супольнымі героямі. Булак Балаховіч. Генерал Булак Балаховіч гэта, канечне, чалавек знакаміты, які пакінуў сапраўды вельмі выразны след у нашай гісторыі. Пры гэтым постаць супярэчлівая, ось, бо ў ягоным жыццёрысе, так, то бок у ягонай біяграфіі было шмат пунктаў, якія могуць вызываць нейкі сумнеў, але пра яго дакладна варта ўзгадаць. Тым больш, што ён сапраўды звязаны вельмі цесна і адначасова з Беларусю і з Польшчай таксама. Паходзіў ён з тэрыторыі сучаснай Беларусі, з праваслаўнай, дарэчы, сям'і беларуска-польскага паходжання, шляхецкай, канечне, сям'і. Дарэчы, сёння ў нас амаль усе шляхта. Вось. І гэта чалавек, які зрабіў цікавую кар'еру, нават на нейкі момант абвесціў стварэнне ў Мазыры такой, скажем так, міні-БНР. Вось, але яна там праіснавала усяго нічога, скажем так. Вось, і камандаваў атрадамі, якія складаліся не поўнасцю, але ў вялікай колькасці з этнічных беларусаў падчас польска-савецкай вайны ў 1920 годзе. Вось, то бок, гэта вельмі цікавая постаць. Я сапраўды лічу гэтага чалавека героем таксама. На жаль, ён быў забіты ўжо падчас другой сусветнай вайны ў Варшаве. І, дарэчы, у Варшаве ёсць ягоная сімвалічная магіла з помнікам, так званы кінатаф. У чым супярэчлівасць яго? Усе так сказаў і не паясніў. Бо ён, скажем так, мяняў бакі, на якіх ваяваў. Беларускі і польскі? Не, хутчэй гаворка ідзе пра чырвоную армію таксама. І беларусамі ён, канечне, цэніцца за тое, што ён стаўся адным з сімвалаў барацьбы з бальшавіцкай навалаччу у свой час. І чалавек, які, прынамсі, са свайго боку рабіў усё магчымае, каб Беларусь засталася незалежнай краінай. Наступная частка – гэта дзеячы культуры, бо тут мы казалі пра такіх рэвалюцыянераў, людзей, якія змагаліся за незалежнасць. Культурныя дзеячы тут таксама цікавыя бойкі адбываюцца. Нават вельмі цікавыя, я б сказаў. Канечне, ёсць вельмі шмат дзеячаў культуры, якія вось таксама з'яўляюцца выдатнейшымі прыкладамі вось гэтай трансмежнасці, скажам так, паміж нашымі народамі і той, як мы проста цесна звязаныя паміж сабой. Канечне, што тут варта ўзгадаць, напрыклад, Элізу Ажэшка, знакамітую проста асобу ў літаратуры. Лічыцца, польскай пісьменніцай, так на ўсім свеце. Хочацца сказаць, кім лічыцца? Намінантка на Нобелеўскую прэмію па літаратуры ў 1905 годзе. Аўтарка на днёмным. І пры гэтым яна паходзіць з Гародня, з Гародня, і у сваёй творчасці вельмі шмат апісвала, па-першае, гарадзеншчыну, і ў яенных творах увесь час усплываюць вобразы беларускіх сялян, напрыклад. І вельмі яскравыя вобразы. Я лічу, што яна з'яўляецца вельмі важнай часткай нашага культурнага коду таксама, культурнай спадчыны і супольнай постацю, вельмі важнай, якую трэба цаніць таксама і памятаць. Давай да самага супярэчлівага в сэнсе спрэчак чалавека Адама Міцкевіча, каб сразу расставіць кропкі над «і». Ты хочаш, каб я сказаў беларусін ці паляк? Не, хачу распавесці сам сваю гісторыю. Я быў на канцэрце польскай спявачкі Санах. Там былі, стадыён, зразумела, што палякі і полькі. Там былі замежнікі, але ўсё ж такі. Я быў беларусам. Стадыён поўны палякаў. Польская спявачка.
спявае песню на верш Адама Міцкевіча і спявае «Літва, ойчызна моя», но мне падаецца, што гэта таксама нейкі суперпрыклад таго, наколькі ўсё пераплецена, бо ўсе разумеюць, што... А можа і не разумеюць, можа па-свойму інтэрпрэтуюць нават і Міцкевіча, і што ён называў Літвай, што айчызны і гэтак далей. Ведаеш, вось калі распавесці пра Міцкевіча, канешне, гэта у Польшчы гэта вешч польскі, то бок такі вось голас на нацыі, так, скажем так, у кожным горадзе. Ёсць дакладна вуліца Адама Міцкевіча, паўсюль ёсць помнікі, вось, і палякамі лічацца абсалютна 100% сваім. Вось. Пры гэтым, так, забываецца пра тое, вось, што ў Літва ойчызна моя, вось, што нарадзіўся ён на Навагрудку. Навагрудак гэта этнічна ўсё ж такі не польская тэрыторыя была, гэта старажытная Літва. То бок Беларусь. То бок сённяшняя Беларусь. Вось. Ён выхаваўся ў шмат культурным асяроддзі, і ён вось таксама ідеальны прыклад наштадка Рэчы Паспалітай, на мой погляд. Вось. Пры гэтым у ягонай творчасці ж вельмі шмат адсылак вось да таго, што з нашай перспектывы лічыцца беларускім. Проста на той момант яно яшчэ не называлася беларускім. Дарэчы, сябры, я распавядаў Максу, што я некалі знайшоў вельмі файны артыкул, які быў напісаны польскім культуразнаўцам Мікалаем Глінскім. І ён паляк, культуразнаўца, чалавек з тытуламі, скажем так, пры гэтым малады чалавек. Што цікава, ён пісаў пра беларускі бок менавіта жыцця Адама Міцкевіча. Адназначна падкрэсліваючы, што агулам вось простое, пра што мы ў адным з нашых вось ці гэтым папярэднім выпуску, ці ў наступным, пра тое, што ў беларусаў крыху пазней пачалося вось гэта нараджэнне нацыі, так, і праблемы з назвамі, скажем так, таксама, якія дагэтуль не вырашаныя, што палякі вельмі часта забываюцца вось пра гэты аспект жыцця Адама Міцкевіча, а ён вельмі важны, бо менавіта вось у гэтым рэгіёне Навагрудчына, так, то бок тэрыторыя сучаснай заходняй Беларусі, гэта было такое месца сілы для Адама Міцкевіча, да якога ён заўсёды вяртаўся ў сваіх творах. Нават калі пачытаць дзяды, так, Адама Міцкевіча, то там вельмі шмат адсылак да такіх беларускіх культурных традыцый. І яно, не дзіўна абсалютна, бо ён меў вельмі моцныя карані менавіта вось у гэтым рэгіёне, і ён ад тых сваіх каранёў ніколі не адмаўляўся. Вось, і той артыкул сапраўды быў напісаны вось менавіта ў такім ключы, што палякам вельмі варта таксама памятаць, што гэта не толькі польская, што гэта тая постаць, якая пакінула таксама вельмі выразны след у беларускім культурным кодзе і пакінула вялікі ўплыў увогуле на развіццё беларускай нацыі, беларускай культуры на наступныя, як мінімум, десятгоддзя, дакладна. Калі хочацца і паслухаць песні і пазнаёць творчасцю Адама Міцкевіча, песні Санаху, ёсць, мне падаецца, мінімум 2 дакладна песні на яго вершы. Гэта вельмі прыгожа. Яшчэ і вельмі сумна, бо там такі эміграцыя таксама. Мы яшчэ не дайшлі да Агінскага, ось там будзе сумна. О, да, гэта я такі мосцік рабіў. Міхал Клеафас Агінскі. Зараз будзе найбольш сумна. Так, Міхал Клеафас Агінскі, гэта, канешне ж, знакаміты кампазітар, дыпламат. Распавядзем вельмі коротка, бо, скажем так, перадусім, чым ён вядомы шматлікім людзям, гэта, канешне, сваім паланэзам. Развітанне з радзімай. Ось, гэта тая музыка, якая блізкая сэрца айку кожнага беларуса, а якія тэксты слезлівыя, проста вось сумныя на гэтую музыку накладзены, і сапраўды, калі я іду недзе ў Польшчы і чую, як нехта з вулічных музыкаў грае Паланас Агінскага, то проста вось такая скупая мужчынская слеза. Слухай, але для палякаў таксама. Для палякаў таксама. Не, канешне, для палякаў Паланас Агінскага, яны таксама лічаць яго сваім. Але проста, трэба разумець, што ён пісаўся, скажем так, не пра Польшчу ў сучасным разуменні, так, а ўсё ж такі вось пра вось гэтую нашу супольную прастору, скажем так. І ўвогуле, у гэтых спрэчках заўсёды варта памятаць, што вось гэтыя асобы з памежжа 18-19 стагоддзя, там крыху пазней, там вось, яны жылі ў той час, калі яшчэ ў прынцыпе не існавала сучаснай дэфініцыі народаў, так, нацыі, як такой. Яны толькі пачыналі нараджацца пасля
вайны за незалежнасць у ЗША і Вялікай французскай рэвалюцыі, якія вось менавіта падштурхнулі гэтыя працэсы. Так, але, на жаль, людзі часта пра гэта вось проста забываюцца. Окей. Ігнат Дамейка, навуковец ужо, Ігнат не Дамейка. сфера культуры. І вось ты сапраўды вельмі добра сказаў на пачатку выпуску, што я таксама заўсёды быў перакананы, я памятаю, што Ігнат Дамейка, гэта ж беларус. Пры гэтым чыліец яшчэ, так? Ось, я рэферат калісьці рабіў у школе вось пра яго, вельмі давно гэта было, канешне. Але палякі таксама лічаць яго сваім. Ось, лічаць яго частка сваёй інтэлектуальнай спадчыны, перадусім. Так, вось, бо гэта, скажем так, выключэнне ў нашым сённяшнім выпуску, бо гэта навуковец. Ось, гэта чалавек, дарэчы, быў сябрам асабістым Адама Міцкевіча. Яны даволі цесна сябравалі. Ён здабыў добрую адукацыю, ён стаўся геолагам, так, і удзельнічаў у лістападавым паўстанні. Таму ён, акрамя навукоўца, яшчэ і проста герой-паўстанец. Так. Але пасля падаўлення гэтага паўстання ён быў вымушаны эміграваць, ось, і на запрашэнне ўраду Чылі ён пераехаў у Чылі. Ось, дзе стаўся знакамітым, найзнакамітейшым геолагам, навукоўцам, быў прэзідэнтам Чылійскага універсітэту. У ягоны гонар у Чылі названыя розныя тапаграфічныя пункты, ёсць нават мінерал Дамайкіт, здаецца, ён так называецца. Ось, і для Чылі ён сапраўдны нацыянальны герой. А для нас, не нацыянальны герой, але вельмі важная постаць у нашай гісторыі культуры. Чалавек, якім можна ганарыцца. Я ж не кажу, што не можна ганарыцца. Кожным з нашых сённяшніх герояў нават не можна, а трэба ганарыцца. Бо гэта нашая таксама. На заканчэнне, нечаканы чалавек. Вось, караценька, Браніслаў Тарашкевіч. Чалавек, які стварыў Тарашкевіцу. Адкуль палякі лічаць яго сваім? Не тое, каб яны лічылі яго сваім. Тут вось якраз такі я хачу падкрэсліць, што гэта ўсё ж такі менавіта беларуская, так? Але я вырашыў дадаць постаць спадара Браніслава, бо, па-першае, гэта прыклад трагічнага лёсу ось, у нашым сённяшнім выпуску. Пры гэтым чалавек, які пакінуў след таксама ў польскай гісторыі у міжваенны перыяд. Гаворка ідзе перадусім пра Тарашкевіцу, прабачце. Браніслаў Тарашкевіч склаў увогуле вось гэтыя правілы беларускага правапісу, так, і выпусціў беларускую граматыку для школ. Так, гэта вось так называлася. Ён быў стваральнікам і папулярызатарам гэтага класічнага беларускага правапісу. Быў таксама вельмі вядомым перакладчыкам на беларускую мову ў рознай літаратуры. Напрыклад, пераклаў і Іліяду Гамера, ось, напрыклад. Ці перакладаў таксама творы Міцкевіча. Ось, пра якога мы толькі што казалі. То бок чалавек вельмі актыўна дзейнічаў менавіта вось у станаўленні літаратурнай беларускай мовы. Ось, што вельмі важна, так, бо ось якраз у той момант адбываўся гэты працэс. Пры гэтым паходзіў ён з простай сялянскай сям'і. Нарадзіўся ў Віленскім краі, але нягледзячы на простае паходжанне, скажам так, у яго атрымалася атрымаць добрую адукацыю. Ужо пасля таго, як згніла і рассыпалася расійская імперыя, Браніслаў апынуўся ў Польшчы, дзе нават быў дэпутатам польскага сейму ў той момант, лічыўшы сябе беларусам, і быў прадстаўніком, скажам так, беларускай меншасці, і нават у сейме адстойваў правы нацыянальных меншасцяў. Варта ўзгадаць, што другая Рэч Паспалітая, ось у міжваенны перыяд, яна не была такая каляровая для нацыянальных меншасцяў, якія насялялі. То бок была і, скажем так, мягкая паланізацыя, часам не зусім мягкая. Ось, таксама трэба памятаць, канешне ж, пра Бярозу Картузскую. Ось, усё гэта было ў тыя часы, і Браніслава Тарашкевіча гэтыя рэпрэсіі таксама не абмінулі. Ён быў арыштаваны у, прабачце, не магу не памятаць, у 30-е гады, так, ён быў арыштаваны. Ось, і пасля чаго ён, на жаль, патрапіў у БССР. Ось. І здаецца мне, што гэта быў абмен палітвязямі. Вось
прашу выбачыць, я магу тут крыху памыляцца насамрэч, але вось я памятаю, што гэта было, здаецца, так. Ну і ў выніку ён патрапіў у Савецкі Саюз у той момант, калі пачаў раскручвацца махавік рэпрэсій сталінскіх, і ў 38 годзе Браніслаў Тарашкевіч быў расстраляны падчас вялікага сталінскага тэрору. То бок ягоны лёс насамрэч склаўся, на жаль, вельмі трагічна. Добра, в сэнсе нічога добрага, конечно, што такіх беларускіх асобаў, якія робяць такі ўнёсак у беларускую культуру, мову, знішчаюць, але частка нашай гісторыі, на жаль. Гэта быў падкаст зроблена ў Польшчы. З вами былі Максим і Кірилл. Калі ласка, падтрымлівайце нас, пішыце падабайкі. І падабайкі таксама пішыце, пішыце каментары, цісніце падабайкі. Падтрымлівайце нас праз Buy Me Coffee і Patreon. Памятайце, што нас хутка можна будзе падтрымаць праз Піт і пералічыць нам 1,5% свайго падатку. Таму застаемся на сувязі і сустрэемся праз тыдзень.